У далёкім ужо 2015 годзе на расійскім сайце «Свабодная прэса» з'явіўся артыкул «Колькі каштуе нянавісць да Расіі». Галоўным яго героем стала расійскамоўная аўтарка Святлана Алексіевіч, а праз пару месяцаў яна стане лаўрэаткай Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Тады ж Алексіевіч падзялілася ўражаннямі ад апошняй паездкі ў Расію. Гэта 2015 год. Нават з простым чалавекам пачынаеш размаўляць, і ён табе кажа: «Ну, Святлана, ну перастаньце, хіба ёсць украінская мова, а пра беларускую вы ўвогуле маўчыце. Ну якая гэта дзяржава? Вам проста выдзелілі надзел зямлі». І гэта не значыць, што такое кажуць рабочыя. Кажуць і інтэлектуалы. Усе гэтыя Прылепіны, Шаргуновы. Ведаеце, за шэрымі часамі прыходзяць чорныя. Як уявіш, хто выглядае з-за плячэй гэтага Пуціна, то становіцца страшна. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пра Святлану Алексіевіч, самую вядомую ў свеце беларускую пісьменніцу. Яшчэ ў 80-е яе кнігі выходзілі мільённымі тыражамі. Яна стала іконай, а пасля распавяла ўсю праўду пра чырвонага чалавека – Homo Sovieticus. За гэта ў яе бок паляцелі тысячы камянёў. Разам з тым, некаторыя выказванні Алексіевіч, мякка кажучы, спрэчныя. І пра гэта мы таксама пагаворым. Даглядзіце да канца. Ну, пагналі! Як Святлана Алексіевіч стала вядомай? Нарадзілася ў 1948 годзе ў Івана-Франкоўску. Мама украінка, тата беларус, вайсковы лётчык. Пасля пераехалі ў Беларусь, звычайная савецкая гісторыя. Журфак, праца ў нейкіх раёнках са смешнымі назвамі, тыпу «Маяк камунізму». Першую кнігу «Я з'ехаў з вёскі», 76 год, улады не прапусцілі, бо аўтарка тыпу незразумела аграрнай палітыкі СССР. А вось кніга «У вайны не жаночае аблічча» зрабіла яе знакамітай. Там зборнік аповедаў пра жанчыну другую сусветную, санітарак, лётчыцаў і гэтак далей. Кніга «Апошнія сведкі» пра лёсы дзяцей вайны, якім было па 7-12 год, яшчэ адзін бестселлер. Урэшце, «Цынкавыя хлопчыкі», 89 год. Гэта падарожжа ў краіну смерці, Афганістан. Ну і там проста хардкор і рэкі крывішчы. Вось, напрыклад, што вы адчуваеце, калі рэжаце горла чалавеку? Пытае аўтарка. Сексуальнае задавальненне, чуе адказ. Алексіевіч усё гэта занатоўвае і выдае. Кніга стала бомбай. 93 год. Зачараваныя смерцю. Кніга пра самазабойствы ў першыя гады пасля развалу СССР. Калі тысячы людзей апамятаваліся пасля масавага гіпнозу і пачалі калектыўна выходзіць у вакно. 97 год. Чарнобыльская малітва. Не трэба тлумачыць, пра што гэта, праўда? Дарэчы, серыял HBO «Чарнобыль» 2019 году напісаны пад уплывам акурат гэтай кнігі, а адна з гераіняў, Ульяна Хамяк, злепак з маладой Алексіевіч. Выбухнуў Чарнобыль. Я паехала туды. Адзін за адным паміралі пажарнікі, які тушылі пажар у першую ноч. Гарэў атамны рэактар, а іх выклікалі як на звычайны пажар, без спецвопраткі. Атрымалі дозы ў сотні разоў перавышаючы норму. Несумяшчальныя з жыццём. Лекары не пускалі да іх плачучых жонак. Подходить близко нельзя. Целовать нельзя, гладить нельзя. Это уже не любимый человек, а объект, подлежащий дезактивации. Урэшце 2013 год. Кніга «Час секонд-хенд». Яна акурат і завяршыла пяцякніжжа аўтаркі пад агульнай назвай «Галасы утопій». Гэта галасы з-пад руінаў Савецкай імперыі, якая пахавала пад сабой мільёны жывых людзей. Ну і галоўны герой Алексіевіч – гэта чырвоны чалавек. Homo Sovieticus. Ён і гвалтоўнік, і ахвяра, і падманшчык, і падмануты, і цынкавы хлопчык у труне, і яго мама, якая ў тую труну б'ецца са слязамі, маўляў, не, там не ён. У шаленстве яна білася галавой аб цынкавую труну і шаптала: «Хто там? Ці ж ты там, сынок?»
Труна такая маленькая, а ты у мяне вялікі. Хто там? Убачыўшы мяне, яна закрычала: «Распавядзі ўсю праўду! Узялі ў войска, ён столяр, дачы генералам рамантаваў, яго нават страляць не навучылі, адправілі на вайну і там забілі у першы месяц». І з гэтай самай маці, якая пахавала адзінага сына, Алексіевіч сустрэлася ў суде. Бо на пачатку 90-х Алексіевіч нават спрабавалі судзіць, бо афганцы абразіліся. Маўляў, у яе кнізе яны паказаны як робаты-забойцы, наркаманы і гвалтаўнікі. Слухайце, дык можа і праўда? Можа, Алексіевіч наўмысна выцягвае гэту чарнуху і грае на эмоцыях? Ці ёсць у яе творах нешта больш глыбокае? А хутка раскажу. Андрэй Хадановіч назваў кнігі Алексіевіч паліфаніяй беларускага болю. Сапраўды, нават вокладкі яе кніг падобныя на надмагільныя камяні з надпісамі. Алексіевіч лічыць сваім настаўнікам Васіля Быкова. Пра гэта яна шмат разоў казала ў інтэрв'ю, але ў адрозненні ад Быкова, у якога героі заўжды робяць выбар, героі Алексіевіч жывуць ужо пасля зробленага выбару ці пасля выбару, які нехта зрабіў за іх. А яны ўжо гараць у пекле. Іх выбар у тым, прымаць ці не прымаць гэта ўсё. Жанру, якім працавала аўтарка, дакументальная проза ці літаратура факта. Ён стаў папулярным акурат у 70-е, 80-е. Напрыклад, у Польшы быў такі Рышард Капусцінскі, які ганяў па ўсім свеце: вайна ў Анголе, рэвалюцыя ў Іране, падзенне манархіі ў Эфіопіі. Ён стаў легендай, а палякі бачылі свет яго вачыма. Тое самае і з Алексіевіч. Яе слову верылі болей, чым навінам па тэлебачанні. Яе вачыма бачылі вайну ў Афганістане, Чарнобыль. Напрыклад, вось вы ніколі не думалі, а што стала з хатнімі жывёламі ў ваколіцах Чарнобыля пасля катастрофы? Вакол станцыі, у радыюсе 30 кіламетраў, дзесяткі тысяч людзей пакідалі свае дамы, ад'язджалі назаўжды. Поўныя аўтобусы людзей і ціша, як на могілках. Вакол аўтобусаў збіраюцца хатнія жывёлы, сабакі, коткі. Жывёлаў пакідалі. Людзі баяліся глядзець ім у вочы. Мы усе іх здрадзілі. А нашаму любімаму Шаріку мы аставілі запіску: «Шарік, прасці». Але герой Алексіевіч, канешне, людзі. Няшчасныя людзі, эмацыйныя і душэўныя калекі, прыдушаныя самым маштабным у свеце сацыяльным эксперыментам – СССР. Таму і цыкл яе называецца «Галасы утопіі», бо гэта як бы Стругацкія наадварот. У Стругацкіх усё романтычна, мы лецім да зорак, а ў Алексіевіч эксперымент пайшоў не па плане і стаў пеклам маленькіх пакрыўджаных людзей. Памятаю высокага, прыгожага старога, які бачыў Сталіна. У 37-м арыштавалі спачатку яго жонку. Пайшла ў тэатр і не вярнулася. А праз 3 дні прыйшлі за ім. Меня били по животу мешком с песком. Я превратился в раздавленного червяка. Подвешивали на крючки. Все из тебя течет, ты свой организм уже не контролируешь из всех отверстий. Выдержать эту боль – стыд. Умереть проще. У 41-м вызвалілі. Ён доўга дабіваўся, каб адправілі на фронт. Пасля вайны вярнуўся з ордэнамі, яго выклікалі ў райкам партыі і сказалі: «Жену вам вернуть не можем, но возвращаем ваш партбилет». Я был счастлив, сказаў ён. Вось што гэта? Гэта гісторыя пра курэй, якія з'яўляюцца патрыётамі сваёй птушкафабрыкі, нават калі ўжо азнаёміліся з поўным цыклам перапрацоўкі. Ці як гэта зразумець? Або вось яшчэ. Я так любил нашу тетю Олю. У нее были длинные волосы, красивый голос. Когда я вырос, я узнал, что тетя Оля донесла на своего родного брата. И тот сгинул где-то в лагере, в Казахстане. Уже она была старая, и я спросил ее: «Тетя Оля, зачем ты это сделала?» А где ты видел в сталинское время честного человека?
Ты жалеешь о своем поступке? Я тогда была счастлива. Меня любили. То бок сталінізм – гэта не толькі Сталін бере НКВД, але і нейкая цёця Оля з прыгожымі валасамі. Алексіевіч шмат ездзіла па Расіі, таму запісала не толькі пра ГУЛАГ, але і пра пост-ГУЛАГ. Гэта калі на руінах лагера ў Сібіры жывуць людзі, якія ўпэўнена кажуць: «Только КГБ наведет в России порядок». Калі будаўнікі БАМу, некалі маладыя задорныя камсамолкі, ужо пастарэўшыя, жывуць у бараках з сарцірамі на вуліцы, на краі свету і спяваюць камсамольскія песні. Аказалася, што савецкі эксперымент не скончыўся, а толькі пачаўся з распадам СССР. Бо чалавек, які выходзіць з лагеру, ён жа не робіцца свабодным. Ён носіць ГУЛАГ у сябе ўнутры. Усяго баіцца, падбірае бычкі, выжывае любой цаной, а з часам пачынае нават сумаваць па сваіх мучыцелях. І вешае дома партрэцік Сталіна. Так, Алексіевіч нібыта перакідывае масток у сучаснасць. Сённяшні час страшнейшы за савецкі, бо сёння чалавек страшнейшы. Сябры, калі вы хочаце, каб наш падкаст выходзіў надалей, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй, пагналі! Чым жа сённяшні час страшнейшы? А вы паглядзіце. Савецкія людзі, якім выбівалі зубы ў застенках, верылі ў камунізм. Гэта была іх рэлігія. Мамы савецкіх салдат-афганцаў любілі сваіх мальчыкаў, але ненавідзелі вайну і савецкую дзяржаву. Окей. А што зараз? Паслухайце. Вось што мне казаў русский мужчына. Мы собрались на семейный совет. Поговорили. Дочка, жена и я. Я решил, что у нас много долгов, надо заплатить ипотеку, купить машину. Мне нужно идти на войну. И я пошел на войну. Або словы іншага чалавека, які казаў, што пойдзе на вайну. Ненавижу хохлов. За што ненавідзіце? Просто так. Што гэта? Як гэта? Гэта надалей чырвоны чалавек або ўжо нейкая новая ступень мутацыі. Алексіевіч неяк падкінула цікавую метафору. Саюз быў монстрам-драконам, а пасля рассыпаўся на мільярды шэрых пацукоў. Як перамагчы дракона? Ну, ёсць рэцэпты. А як вывесці пацукоў? Што з імі рабіць? І тут мы падыходзім да галоўнага. А ці ёсць у самой аўтаркі рэцэпты? Алексіевіч шмат разоў папракалі непаслядоўнасцю. Яна крытыкуе Пуціна і вайну, але не можа развітацца з Дастаеўскім і Чэхавым. Сама надалей піша па-расейску. Калі я цытую па-беларуску, гэта пераклады. Крытыкуе Лукашэнку і тут жа кажа пра рабскі менталітэт беларусаў. І тут жа падтрымлівае нашу рэвалюцыю 2020 году. Спачатку кажа, што украінцы і рускія братнія народы не трэба сварыцца, а пасля, што Украіна зараз знаходзіцца на перадавой барацьбы са злом. У чым жа справа? Можа, у самім прадмеце даследавання? За 70 с лишним лет был выведен отдельный человеческий тип – Homo Sovieticus. Одни считают, что это трагический персонаж, другие называют его совком. Кто же он? Мне кажется, я знаю этого человека. Он мне хорошо знаком, я рядом с ним, бок о бок, прожила много лет. Он – это я, это мои знакомые, друзья, родители. Он – это я. По-моему, гэта вычарпальны адказ. Зразумела, што Святлана Алексіевіч не сталіністка, не пуціністка, але яна постсавецкі чалавек. І ўвесь гэты наіўны пацыфізм, каб усе памірыліся і жылі дружна, ён таксама адтуль, савецкага мінулага, ад тых самых шасцідзясятнікаў, якія ненавідзелі вайну як з'яву, але разбірацца далей, чаму ж так выйшла, не спяшаліся. А яшчэ, здаецца, Алексіевіч
Так незразумела, што пакуты і боль самі па сабе не канвертуюцца ў свабоду. Выплакаць сабе свабоду немагчыма. Можна мучыцца ўсё жыццё, але заставацца чырвоным чалавекам, насіць гэты праклён у сябе і перадаваць нашчадкам. Дык, а што ж тады трэба для свабоды? Пішыце ў каментарах, калі вам бяспечна. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце і абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль.